Што вядома пра планы Лукашэнкі, пра што кажа яго гаваркі сілавіка, таксама якія новыя падрабязнасці сталі вядомыя пра адну вельмі гучную трагедыю. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко ўсё ж збег ад пратэстаў. Сёння ён вылеціў з Пакістана, дзе працягваюцца сутычкі апазіцыі і сілавікоў, і накіраваўся ў Казахстан на саміт па бяспецы краін АДКБ. Там, сярод іншага, у яго адбудзецца і сустрэча з Пуціным, прычым першая ажно з трох, і ўсе яны пройдуць у найбліжэйшы час. Наступнае іх спатканне чакаецца зусім хутка і ўжо ў Мінску. Вядома, што расійскі кіраўнік прыедзе ў Беларусь 6 снежня, а пасля 24 снежня ў Маскву паедзе ўжо Лукашенка. Шэры кардынал Лукашэнкі і яго таемнае заданне. Пасля свайго вяртання ва ўладу Наталля Пяткевіч, як і раней, працуе ў адміністрацыі Лукашэнкі, але пераважна трымаецца ў ценю. Па чутках, менавіта на яе хрупкія плечы ускладзеная місія падрыхтоўкі выбараў 2025 года. Але цяпер Наталля Пяткевіч выйшла на свет і загаварыла пра ідэалогію. Яна выступіла на семінары для чыноўнікаў і заклікала іх лепш працаваць на месцах. Маўляў, хапае выпадкаў, калі невялікая, здавалася б, праблема ў выніку перарастае ў пытанне рэспубліканскага маштаба, і гэта пасля выкарыстоўваюць апаненты Лукашэнкі. Увогуле ж асноўны пасыл Пяткевіч быў прысвечаны менавіта выбарам і Лукашэнку, а не клопату пра насельніцтва. Тыпу, хутка выбары, таму не падвядзіце. Загаварыла Пяткевіч і пра ядзерную зброю, але не пра тую, пра якую вы падумалі. Яна назвала ядзернай зброяй TikTok. Маўляў, гэтая соцсетка прыносіць сотні тысяч праглядаў і фарміруе грамадскую думку. Увогуле ж гэтае мерапрыемства ускосна пацвярджае заданне Наталлі Пяткевіч. Падобна, што менавіта яна адказвае за муштру чыноўнікаў і сапраўды займаецца тым, каб выбары прайшлі шыта-крыта, без эксцэсаў і непрыемных сюрпрызаў. Акрамя таго, Пяткевіч яшчэ з маладосці добра вядомая дзвюма рэчамі – амбіцыямі і жорсткасцю. І наўрад ці беларуская жалезная ледзі з часам раптам памягчэла. Хутчэй за ўсё, ад таго, як яна справіцца з цяперашнімі сваімі абавязкамі, будзе залежаць і далейшая яе кар'ера, бо малаверагодна, каб чыноўніца яе калібру і досведу вярталася, каб заставацца чыёй-небудзь намесніцай, хай і ў такім высокім ведамстве, як адміністрацыя Лукашэнкі. Самы гаваркі беларускі генерал, начальнік генштаба Павел Муравейка, зноў узяўся за сваю любімую справу. Цяпер ён выступіў з даволі крыважэрнай заявай. Муравейка назваў запуск Расіі ракеты «Арэшнік» па ўкраінскім Дняпры жэстам добрай волі. Маўляў, гэта такі намёк, што жартаваць з Масквой больш не трэба. Акрамя таго, Муравейка назваў расійскую армію самай магутнай у свеце, а беларускіх вайскоўцаў і генералаў, і самога сябе падобна таксама, інтэлектуаламі. Далей ён доўга славіў Лукашэнку і мірнае неба над галавою беларусаў, але ж чаму ў гэтае мірнае неба цяпер ледзь не штодня залятаюць расійскія дроны-шахеды, Муравейка чамусьці какетліва прамаўчаў. З'явіліся новыя падрабязнасці гучнай трагедыі. Былыя сілавікі з Байпол выказалі сваю версію падзей верасня 21 года, калі ў мінскай кватэры загінулі двое – айцішнік Андрэй Зэльцер і супрацоўнік КДБ Дмітрый Федасюк, а жонка Зэльцера Марыя Успенская была затрыманая і асуджаная на прымусовае лячэнне. Па версіі Байпола, тады сілавікі ішлі не да Зэльцераў. На самай справе яны шукалі брата Марыі Успенскай, які быў прапісаны ў той жа кватэры. Пазней пра гэтага брата выказваўся нават Лукашенко. Квартира отрабатывалась и проверялась, в плане проверки была, как я вам сказал, не принадлежащая этому мерзавцу и жене. Это была квартира брата этой жены, которая там снимала. И сегодня абсолютно точно нам известно, что это не просто активный участник этого протестного, как мы мягко говорим, участник мятежа, а самый настоящий, в том числе и этот айтишник. Ну, мы сейчас разбираемся, очень большой массив информации с их стороны. Нашы журналісты змаглі пагаварыць з Максімам Юрчанкам, тым самым братам жонкі Зэльцера. Ён згодны з тым, што сілавікі шукалі менавіта яго, бо за 2 дні да гэтага, 26 верасня 2021 года, Максім апублікаваў у інстаграме відэа акцыі групы «Чорны бусел» аб атацы дронам базы АМАП ва Ўручы. А пасля маці казала, што яго шукаюць, бо лічаць тэрарыстам. Што было далей з яго справай, Максім не ведае. Ён кажа, што з таго часу з мамай больш ніколі не размаўляў, але ён мяркуе, што калі ў кватэру ўламіліся сілавікі,
сілавікі, Зельцар з жонкай не ведалі, што гэта супрацоўнікі КДБ, таму яны і званілі ў міліцыю, а здымаць відэа сталі, каб усё зафіксаваць. Акрамя таго, байполаўцы мяркуюць, што падстрэліць КДБшніка мог не Андрэй Зельцар, а нехта з калег спецслужбістаў. Аўтары падкрэсліваюць, што гэта ўсяго толькі версія, але ускосна на яе карысць працуюць і афіцыйна апублікаваныя відэа з месца здарэння. На роліку, які круцілі па ўсіх каналах, прысутнічае монтаж. Цалкам запіс ніколі не паказвалі, і прычына тут відавочна не ў жорсткасці кадраў, бо калі прапагандзе трэба было пераканаць людзей у ліквідацыі тэрарыстаў у Гродні, то яны спакойна паказвалі нават труп з морга. Ну і другі момант. Поўны відэазапіс з тэлефона жонкі Зельцара таксама ніхто не бачыў, адтуль апублікавалі ўсяго некалькі кадраў, калі Андрэй стаіць са стрэйбай і глядзіць у калідор. Што дакладна адбывалася далей, застаецца таямніцай нават цяпер, праз 3 гады. Вядомага беларускага бізнесмена пасадзілі на гіганцкі тэрмін, але ёсць нюанс. Тут гаворка ідзе пра Олега Каўрыгіна, заснавальніка медцэнтраў «Новы зрок», якія паспяхова працавалі да 2023 года. Тады клінікамі зацікавіліся сілавікі, якія заявілі, што ў Новым зроку абыходзяць падаткі і плацяць зарплаты ў канвертах. Медцэнтры пазбавілі ліцэнзій, а на Каўрыгіна завялі справу аж па 10 крымінальных артыкулах, як эканамічных, так і палітычных. Сярод іх і ўхіленне ад падаткаў, і дыскрэдытацыя Беларусі, і заклікі да санкцый, а таксама распальванне варожасці і шмат чаго яшчэ. Адправіць у СІЗА Каўрыгіна не змаглі, бо бізнесмен даўно жыве за межамі Беларусі. Прычым сам ён спачатку каментаваў гэта ўсё так. Абвінавачванні надуманыя, ідзе проста адцісканне бізнесу. Акрамя таго, ён падкрэсліваў, што на яго думку Лукашенка ні пра што не ведаў, а каб даведаўся, то былі б вялікія праблемы не ў яго, Каўрыгіна, а ў арганізатараў усёй гэтай гісторыі. Бо, маўляў, калі паглядзець з пункту гледжання інтарэсаў дзяржавы, то дзеянні сілавікоў гэта злачынства, а ў часы Сталіна іх бы увогуле расстралялі. І гэта думка спрэчная, тым больш, што скончылася ўсё вельмі тыпова. Каўрыгіна судзілі завочна, прызналі вінаватым і далі яму 12 гадоў калоніі, а таксама 400 000 рублёў штрафу. Акрамя таго, суд пастанавіў, што Каўрыгін мусіць выплаціць дзяржаве яшчэ 3 мільёны рублёў як шкоду за нясплату падаткаў. Разам з начальнікам судзілі таксама і шараговых работнікаў медцэнтра, якія заставаліся ў Беларусі, галоўнага бухгалтара, намесніка дырэктара і галоўную медсястру. Ім далі ад 3 до 3,5 гадоў, але за тэрміноўкай, то бок у калонію іх адпраўляць не сталі. Беларуская тэлезорка пахвалілася загадкавым новым мужам. Вядучая Святлана Бароўская раней была замужам за вядомым акцёрам Анатолем Кацянёвым, але ў 14 годзе яны развяліся. З таго часу асабістае жыццё Бароўскай было таямніцай. Цяпер яна расказала, што выйшла замуж за нейкага расійскага бізнесмена, які заляцаўся да яе на працягу 10 гадоў. Імя абранніка Святлана так і не агучыла, але паведаміла. У яе каханага гэта таксама другі шлюб. Ад першага ён мае дзяцей і нават унукаў, а сямейнае жыццё Бароўскай і яе мужа цяпер праходзіць па графіку 10/10. 10 дзён яны жывуць у Мінску, наступныя 10 у Санкт-Петербургу. Хапун адбыўся ў Гомелі. Там затрымалі як мінімум 10 чалавек, 2 па крымінальнай справе. Вядома, што большасць затрыманых гэта людзі, якія не праяўлялі ніякай актыўнасці ў апошнія гады, але яны ўдзельнічалі ў дэмакратычным руху яшчэ да пратэстаў 2020 года. Таксама некаторым затрыманых далі суткі, але пасля так і не выпусцілі, і ўжо тройчы запар прысуджалі новы і новы адміністрацыйны арышт за падпіску ў садсетках. Гэта таксама можа быць кепскім знакам. Часам сілавікі такім чынам цягнуць час, каб накапаць нешта і пасля выставіць чалавеку ўжо крымінальнае абвінавачванне. Прычына зачысткі – гэта выбары. Рэжым баіцца любой актыўнасці, таму сілавікі страхуюцца, закрываючы ў ізалятарах тых, у кім бачаць хаця б мінімальную пагрозу. Яшчэ адным ціскам у перыяд выбарчай кампаніі сталі масавыя выклікі ў пракуратуру тых жыхароў Гомельскай вобласці, хто якім-небудзь чынам засвяціўся як палітычна актыўны. Загадка гледачам. Колькі каштуе самае раскошнае лецішча ў Беларусі? Вось вам падказка. Лецішча выглядае як сапраўдны палац плошчай у 900 квадратных метраў, з лазняй, сажалкай і ўсяго ў 15 кіламетрах ад Мінска. Унутры ўсё не проста дорага-багата, а ультрадорага і вельмі багата. Італьянская мэбля, прэміяльная еўрапейская побытавая тэхніка і гэтак далей. Нават плітка ў туалетах не керамін, а сапраўдная Версаче. Просяць за гэты дом у беларускім садовым таварыстве Малінка як за вілу ў Іспаніі. Цэлых $5 мільёнаў.
Сумныя рэкорды. Курс даляра ў Беларусі дабраўся да 3,5 рублёў, і далейшы яго лёс выглядае не надта аптымістычным. Эканамісты тлумачаць, што цяпер ідзе вялікае аслабленне расійскага рубля, ад якога беларускі вельмі залежыць. І калі расійская валюта будзе далей таннець, то і беларускі рубель чакае тое самае. Таму, каб даведацца, што будзе далей, сачыце за суседняй краінай. Калі ў іх усё кепска, значыць варта рыхтавацца да найгоршага і беларусам. Беларуская сям'я прыехала на адпачынак у Дубай і шакавала ўсіх. У першы ж вечар яны паказалі ў садсетках разборку сваіх валізак, нямала здзівіўшы карыстальнікаў. Аказалася, што багаж беларусаў быў забіты прадуктамі. Там былі нават хлеб, алей, згушчонка і сушаная рыба. Ці то быў жарт дзеля праглядаў, ці то такім чынам нашы суайчыннікі сапраўды вырашылі сэканоміць, пакуль зразумела не вельмі. Сам сказал, что бюджет ограничен. Сэкономил, значит заработал. Во-вторых, где я тут нормальные продукты куплю? Где я буду с 34 этажа куда-то идти, непонятно, что-то искать. А тут... И воду взяла. Леша, это ж пустыня. Что ты... Тут вода должна быть всегда с собой. Ну. Ты видел тут цены вообще? Я тебе потом покажу тут цены. Мы с тобой... И масло даже. Масло обовязково. Элитное. Мы же элита. Белорусское. Даже таранку взяла. А ты пиво взял? Нет. Ну, так... Чего ехал? Буду с Скажи, коньяком. чего ты сюда ехал? Дзікая гісторыя адбылася ў Гомелі. Там хлопец настойваў, каб яго каханая, якая была ў гасцях, кінула ўсё і пайшла дадому. Тая адмаўлялася, і тады кавалер прыйшоў яе забіраць асабіста. Яго ў дом папросту не пусцілі, і тады мужчына вырашыў адпомсціць. Ён падпёр дзверы табурэткай, абліў дом растваральнікам і падпаліў. На шчасце, абышлося без ахвяр. Крыкі людзей пачуў сусед, які прыбег і дапамог адкрыць дзверы. У выніку раўнівага кавалера судзілі, прычым высветлілася, што за яго плячыма ўжо быў цэлы букет злачынстваў. У тым ліку раней ён сядзеў за забойства. Цяпер мужчына вернецца да сваёй каханай не хутка. Ён атрымаў 6 гадоў калоніі. Трагедыя ў Клецкім раёне і бяда ў Мінску. Пад Клецкам падчас пажару на дрэваапрацоўчым прадпрыемстве загінулі 2 рабочых. Паводле версіі следчых, напярэдадні трагедыі работнік арганізацыі мясцовы жыхар знаходзіліся ў бытоўцы на падпітку. Са слоў відавочцаў, абодва раней курылі ў той самай бытоўцы, што і магло стаць прычынай бяды. А ў сталіцы цягнік насмерць збіў чалавека. 58-гадовы мужчына ішоў па рэйках, калі заўважыў састаў. Ён паспрабаваў сысці ў бок, але ўсё адбылося надта імкліва. У выніку мужчына загінуў на месцы. Уручылі галоўную беларускую літаратурную ўзнагароду – прэмію Ежы Гідройця. Сёлета галоўны прыз атрымаў адзін з самых вядомых і ўплывовых філосафаў Беларусі – Валянцін Акудовіч за кнігу «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым», выдадзеную ў выдавецтве Логвінаў. Другое месца ў Ганы Янкуты з кнігай «Час пустазелля», выдадзенай у выдавецтве Янушкевіч. Трэці прыз аддалі Змітру Бартосіку і яго кнізе «Забіць у Палмінзага», выдадзенай у серыі «Бібліятэка свабоды». Новы шэдэўр беларускіх дызайнераў – гумовыя туфлі-лоферы. Гэтага бастарда ад кампаніі «Марка» і завода «Тэрмапласт» паказалі ў тык-току здзіўленыя пакупнікі. Але ж агаломшывае тут не толькі дзікаваты выгляд, але і кусачы кошт. За такі абутак просяць 226 беларускіх рублёў. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.